18 чэрвеня аўторак Белсадзум вітае гаспадарства Сергей Пацасонны з вами, а таксама чакаюць эксперты, з якімі пра некаторыя тэмы дня. А вось пра што. Які цар, такая і дворня. Дэкан журфаку БДУ не бачыць беларускасці у Адама Міцкевіча, а вось Дзяржынскі і Фрунзе для яго свая гістарычная памяць. Вектор расійскі. Беларускі порт мусяць пабудаваць у Мурманску да 2028 года, як ілюстрацыя настрою на працяг канфлікту з Захадам. Пісьменнік, сумленне, асоба. Ужо заўтра 100 гадоў з дня народзінаў Васіля Быкава, а мы абмяркуем, якім ён быў у паўсядзённым жыцці. Ужо былі скарына піцерскія вершы Васіля Быкава, цяпер польскі пісьменнік Адам Міцкевіч, які да беларускасці, маўляў, не мае дачынення, а сапраўдная гістарычная памяць постаці Дзяржынскага ды Фрунзе. Такія веды дэманструе дэкан журфаку БДУ, кандыдат, між іншага, гістарычных навук Аляксей Бяляеў. Што ж, які цар, такія і служкі. Паводле Бяляева, Фелікс Дзяржынскі нарадзіўся і жыў у цэнтры сучаснай Беларусі, зрабіў унёсак у стаўленне новай сацыялістычнай дзяржавы і гэтага, маўляў, ужо больш, чым дастаткова, каб яго шанавалі. Са сваім апраўданнем перайменавання ліцэю БДУ Бяляеў звярнуўся да тых, хто не бачыць у асобе Дзяржынскага нічога станоўчага. Дэкан супрацьпаставіў яму пісьменніка і паэта Адама Міцкевіча. Маўляў, той нарадзіўся на сучаснай мяжы з Польшчаю і ідэнтыфікаваў сябе як прадстаўніка польскай нацыі. І таму не варты ўшанавання на беларускай зямлі. Вось толькі фальварак Завосся пад Наваградкам, дзе нарадзіўся Міцкевіч, размешчаны амаль за 160 кіламетраў ад польскай мяжы, а творчасць паэта мае наўпроставую сувязь менавіта з беларускаю зямлёю. А гэтую тэму гаспадарства абмяркуем з рэжысёрам і кіраўніком беларускага свабоднага тэатру Мікалай Халезін на відэасувязі. Прывітанне. Салют. Гэта ўжо, не ведаю, нейкая карма сённяшняга жыцця ці норма сённяшняга жыцця, калі прыдумляюць такія абсурдныя рэчы. Дзяржынскі, Фрунзе робіцца нейкім героем, а пры гэтым Адам Міцкевіч раптам для кандыдата гістарычных навук не мае ніякага дачынення да Беларусі нібыта. Ну, какой кандидат, такие у него и герои. То есть это же всегда, если люди могут воспевать там Суворова, Кутузова, там, Дзержинского, Фрунзе, то, ну, значит, у них плохо с предметом, который они учили, плохо с наукой, которую они пытались осознать. Потому что называть всех этих кровавых тиранов какими-то там героями Беларуси, это как бы, ну, на самом деле это страшно. Потому что тот же Суворов, имени которого у нас училище, он, собственно говоря, в западных регионах убил там каждого второго мужчину. А если говорить про Фрунзе, то вы почитайте его приказы, которые он отдавал в Беларуси в 17 году, когда он стал там директором по карательным операциям против той же полиции или против семей членов полиции. Когда если семья не признавалась, там, не шла на какие-то там сотрудничества, то их просто уничтожали всех вместе с детьми. И при этом Фрунзе у нас целый район называется, и Фрунзенский, и вот сейчас опять его воспевает там человек, который думает, что он занимается образованием. Дзержинский я вообще не говорю, это как бы один вообще из родоначальников красного террора. Это в первую очередь получали белорусы вот этот вот весь этот красный каток, который укатывал в основном сначала только мужчин, а потом уже и членов всех их семей. Если говорить про Міцкевича, то тут, ну, я не знаю, что человек вообще себе думает. То есть, вот зачем отказываться от поэта? Хорошо, по-польски писал, да? Можно еще отказаться в пользу Литвы и сказать, что он писал Литву, отчизну. Но тогда ты, значит, не очень понимаешь вообще, что это за Литва, да? И вообще Міцкевич – это фигура, которая должна служить объединением нас с Польшей и Литвой, а не разъединением.
Нам не нужно забирать его себе и отдавать кому-то. Мы должны согласиться с тем, что это часть нашей общей культуры, большой культуры региональной, которая существует помимо нашей национальной культуры. Тое, што мы назіраем, гэта стварэнне эліты ганьбы, хаця тут нейкі аксюмаран атрымліваецца, так, бо эліта і ганьба неяк не састыковваюцца. Это механизм вот той самой эволюции диктата, который включается один раз. То есть стоит один раз повернуть рубильник, да, там в 2005 году проведя референдум, и дальше многие еще думали, что нет, это все не тот рубильник, это тот рубильник. Когда белорусы избрали человека, которому поверили наивно, допускаю, что это наивность. Потом этот человек включает этот рубильник в 95 году, чтобы поменять и конституцию, и вообще уклад жизни, который еще даже не сформировался толком. И дальше все идет по накатанной, и ни к чему тут удивляться. Диктат эволюционирует всегда в одну сторону. В сторону ужесточения, в сторону абсурда. И потом он точно так же заканчивается либо комически, либо трагически. Да? Мы видели разные истории, там, как просто 2 выстрелами закончили все в Румынии, или как играли в футбол там, головой. Там, я уже сейчас не вспомню и Каддафи, и Хусейна, и прочее. То есть мы все это точно так же увидим, только в какой-то своей интерпретации. Да? Но всегда диктат развивается одинаково. Он усиливает, наращивает волну репрессий, он становится абсурдным, он отказывается от своих героев и воспевает героев, которые подтверждали, что террор – это метод. И кончается все трагедией для режима. Мікола, ці гэта не з'яўляецца таксама трагедыяй для беларусаў, якія сапраўдныя эліты, якія вымушаныя тварыць, так як ты, напрыклад, як беларускі свабодны тэатр, як пісьменнікі, якія знайшліся, нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексеевич у эміграцыі і гэтак далей. Ці гэта не страчаныя людзі, пакаленні для Беларусі, я не ведаю? Нет, я так не считаю. Я вообще не склонен здесь драматизировать. Потому что если мы говорим там о Светлане Алексеевич или о Саше Филипенко или о там, Альгерде Бахаревиче или обо мне, мы занимаемся тем, что нам нравится. Мы занимаемся своим любимым делом. И это всегда очень дорого стоит. Это очень дорого всегда обходится. Потому что когда ты занимаешься любимым делом, ты должен от этого не получать, а в основном тратить. И да, мы тратим, но мы платим за то, что мы занимаемся тем, чтобы к концу жизни сказать, что я отлично провел время, я занимался тем, что мне нравится, я сделал это и я могу спокойно там пойти. Да? И поэтому мне кажется, что здесь никак не может быть это поколение утрачено. Точно так же, как не может быть утрачен Шагал, который там уехал во Францию, или Ларри Кинг, семья которого переехала в Америку, или Майкл Дуглас. Просто нужно себе понять, что мир не крутится вокруг только там нас, да, то есть что люди хотят реализовываться. Они реализовываются. Вопрос в том, хотим мы принять, хотим мы называть Майкла Дугласа человеком, который имел отношение к нашей стране, или нет. Вот это уже наш разговор, да. Он в этом признался, он написал нам письмо и сказал: я имею отношение к Беларуси. Мои предки переехали в Америку. И вопрос теперь в том, мы готовы это признать? Я готов считать чуть ли не Майкла Дугласа белорусским актером. Мне бы это было невероятно приятно. Но кто-то считает иначе. Да? Кто-то считает, что Фрунзе, который там где-то, по-моему, в Туркменистане родился, его послали просто устраивать там террор. И сначала, на самом деле, вот этому кандидату наук стоит посмотреть, сколько было паспортов у Фрунзе. Под сколькими фамилиями он творил непотребство в разных странах.
Это такой обычный террорист, который был нанят именно как террорист, который устраивал террор в разных странах и на штыках приносил туда большевиков. То есть, поэтому нет комментария даже к этому. Може, тому пошук таких героїв, бо праз їх апраўдваецца уласныя злачынствы, якія яны чыняць увесь час у дачыненні да беларусаў, у тым ліку. То бок, каб скончыць такім аптымізмам, лічыш, што адбудзецца ў пэўны момант у любым выпадку усіх беларусаў, якія незалежна ад месца ствараюць штосьці у культурным поле, гэта сапраўдныя эліты, якія вернуцца ў беларускую культуру? Безусловно, и этому есть миллионы подтверждений. То есть я могу называть имена, которые, когда люди уезжали и потом возвращались, или возвращались в своих книгах, в своих, как живопись, как Шагал возвращался в своей живописи, или как сейчас там Альгерт Бахаревич описывает там Минск или Беларусь. И это все наше. И тут вопрос, вот как в одной песне украинской поется, найти своих и успокоиться. Да? Вот когда мы успокоимся и перестанем считать себя жертвами, и поймем, что да, то, что мы делаем, это и есть та самая Белорусщина, которая существует, она существует в нас. Мы можем за поем, встречаясь, говорить о Беларуси. Мы можем вспоминать места, даты, людей и так далее. Это и есть Беларусь. Она сохраняется. И сохраняют ее не внутри сейчас. Внутри те, кто страдает, пытаются сохранить. А те, кто над ними глумится, те не сохраняют Беларусь. И я не знаю, сколько там минут после того, как изменится ситуация, провисит табличка Феликса Дзержинского на лицее. Я думаю, что до того, как первый человек, который отучился в этом лицее, дойдет до этого дома. И это будет нормально, потому что это будет здраво, потому что нужно просто понимать, что наша Беларусь – это не Дзержинский и Фрунзе, это не Лукашенко и не Путин. Наша Беларусь – это то, что мы несем. То, что мы несем, и, как говорил один бездарный политик, хрустальный сосуд в руках, да, мы несем не как хрустальный сосуд, потому что это не сосуд. Это огромная память, которая в нас живет. И ничего мы не несем, мы живем с ней. И мы живем в ней. Поэтому вот это нам стоит осознавать, тогда все будет в порядке и в нашей стране, и у нас в головах. Кажа Мікалай Халезін, вядомы рэжысёр і кіраўнік беларускага свабоднага тэатру. Дзякуй за гэтую размову. Беларускі порт збіраюцца пабудаваць у расійскім Мурманску да 2028 года. Цяпер вядуцца перадпраектныя працы. Неабходнасць беларускага порту на беразе паўночнага ледавітага акіяну патлумачыў прэм'ер-міністр Роман Галоўчанка. Маўляў, гэта бяспека для нашых грузаў пры умовах закрыцця пратокаў паміж Балтыйскім і Паўночным марамі для расійскіх судоў. А таксама гэта азнака, што канфлікт з Захадам будзе працяглым. Іншыя тэмы дня у аглядзе. С 1 ліпеня Міністэрства адукацыі мяняе графік прыёму дакументаў на апастыль. Цяпер на падачу дакументаў трэба папярэдне запісвацца. Зрабіць гэта можна будзе ў працоўныя дні, акрамя серады з 9 до 10 раніцы. Прыём дакументаў і іх выдача будуць ажыццяўляцца цягам аднаго працоўнага дня. У літоўскім пункце пропуску Шальчынінкай прызямліўся паветраны шар з беларускай кантрабандай. Сведкамі сталі ўсе людзі ў чарзе. Унутры шару былі беларускія цыгарэты, 1250 пачкаў. Кантрабандысты маглі сачыць за перамяшчэннем метэаралагічнага аэрастата з дапамогай GPS-прылады, але кіраваць ім ніяк не маглі. Летась літоўскія памежнікі злавілі 3 такія аэрастаты з кантрабандай з беларускага боку.
Праект указу аб нацыянальнай бяспецы і новая вайсковая форма прадстаўленая Лукашэнку. Мэта сакрэтнага указу – максімальна аб'ектыўна ацаніць, што рэальна адбываецца ўнутры і звонку краіны. На адрозненне ад указу форма для вайскоўцаў не засакрэчаная. І яе нават паказалі. Усё пашытае выключна з беларускай тканіны на 10 беларускіх прадпрыемствах. Паведамляецца, што выдаткі на форму застануцца ранейшымі, а ўводзіць яе будуць з другога паўгоддзя. Для ўдзелу ў парадзе на Дзень незалежнасці, што пройдзе ў Менску 3 ліпеня, у Беларусь прыляцелі вайскоўцы з Таджыкістану. Яны распачнуць рэпетыцыі найбліжэйшым часам. Раней з той жа мэтай у нашу краіну прыбылі вайскоўцы з КНР і Расеі. Ужо заўтра спаўняецца 100 год з дня нараджэння беларускага пісьменніка Васіля Быкова. Ён нарадзіўся 19 чэрвеня 1924 года ў вёсцы Бычкі Ушацкага раёну. Юбілей народнага пісьменніка святкуюць як у Беларусі, так і за яе межамі. Прадстаўніца па нацыянальным адраджэнні аб'яднанага пераходнага кабінету Аліна Коўшык аб'явіла гэты год годам Васіля Быкова. Аліна Коўшык паабяцала, што імя Васіля Быкова сёлета будзе гучаць вельмі шырока. Коўшык адзначае, што Васіль Быкаў быў вялікім патрыётам Беларусі і беларушчыны. Ён узняў беларускую літаратуру на сусветны ўзровень і быў у першым шэрагу змагання за аднаўленне незалежнасці Беларусі, за нацыянальнае адраджэнне. З нагоды стагоддзя з дня нараджэння Васіля Быкова толькі ў Варшаве пройдзе адразу некалькі тэматычных імпрэзаў з удзелам пісьменніка Владзіміра Арлова, палітыка Зянона Пазняка і паэта Андрэя Хадановіча. А ўжо сёння у музеі вольнай Беларусі літаратуразнаўца Васіль Дранько-Маісюк ладзіць чытанне сваёй новай п'есы «Васіль Быкаў і яго д'яблы». І ўжо цяпер спадарства на відэасувязі Сергей Навумчык, палітык, журналіст, аўтар кніг пра Васіля Быкова, які асабіста ведаў народнага пісьменніка. Вітаю, спадар Сергей. Вітаю. Спадару Сергей, можна акрэсліць, што вы былі сябрамі, ці гэта нейкі іншы ўзровень знаёмасці? Не, ну, конечно, гэта іншы ўзровень знаёмасці. Занадта так вельмі блізка сябе і высока оценивать свои адносіны з Васілем Владимировичем я б не взяўся, бо ведаў яго ўжо ў апошнія дзесяцігоддзі жыцця. І ўвогуле у чалавека, напэўна, у кожнага не так і шмат сяброў, але мы былі побач, я быў побач з ім і ў Народным фронце, і потым у гэтыя гады вымушанай ягонай, фактычна вымушанай міграцыі і ў Празе. Таму я б лепш, можа быць, сказаў бы, калі ўжо так трэба неяк вызначаць, ну, добры знаёмы, так вот. Пры гэтым вы прапаноўвалі Быкавым пажыць нават у вашай кватэры ў Празе, наколькі вы самі распавядалі ў сваіх успамінах. Так, это калі ўжо быў аформлены дазвол на жыхарства Васілю Владимировичу Ірине Михайловне, і яны павінны былі прыехаць. Яны ўжо прыехалі сюды ў снежні 2002 года, але якраз акурат перад гэтым адбылася такая, ну, я б сказаў, нават трагедыя, экалагічная трагедыя. Яна сапраўды каштавала вельмі шмат для Чэхіі. Вялізныя тэрыторыі былі залітыя паводкай, вялікая частка Прагі была залітая паводкай. Той фонд, які узяўся залагоджваць пабытовыя нейкія аспекты жыцця Быкова, ну, яго папросту ўжо не было сродкаў, таму мы з жонкай прапанавалі ім у нас пажыць. Гэта была не наша кватэра, мы самі яе здымалі, ну, але была магчымасць, у іх быў бы асобны пакой, і, канешне, не трэба было клапаціцца там пра ежу, пра штосьці такое іншае. Але Быкаў адмовіўся, выбраў усё ж такі меншую кватэру, але быць самастойным. Гэта такая ўнутраная прага быць незалежным гэтага чалавека, ці як вы бачыце? Ведаеце, так. Я вось думаю, што гэта было цалкам у ягоным характары. Ён хацеў, па-першае, ён хацеў, безумоўна, быць незалежным
у пабытовым сэнсе, у псіхалагічным сэнсе, бо ўсё ж такі, калі ты жывеш асобна, ну калі вот канкрэтна пра гэту сітуацыю казаць, то, конечно, это было матэрыяльна б яму не было б ніякіх клапот, але, напэўна, вот псіхалагічна у нас была зусім маленькая яшчэ дачка, значыць, это, ну, можна сабе ўявіць, так, што такое, калі дзіцёнку 1 год. І все такое. А другое, ён па сваёй натуры, вот як это не дзіўна здавалася, так, пры велічы ягонай постаці, пры значнасці ягонай асобы, ён быў чалавек вельмі сціплы. Ён не хацеў ствараць сабой сваю прысутнасцю якога б то не было там пабытовага ці псіхалагічнага дыскамфорту ні для каго. Вот гэта было заўсёды. Ён, наколькі я магу ведаць, не выбіраў нейкіх шыкоўных гатэляў. Ён выбіраў нейкія спакойныя ціхія месцы. Ён не любіў шматлюдных нейкіх месцаў, такіх шматлюдных. Ну, калі, скажем, пайсці куды паесці ў нейкую рэстарацыю, то абавязкова ён аддаваў перавагу нейкаму такому ціхаму, сціпламу месцу, сціпламу і фінансавым таксама сэнсе. Вось ён быў пазбаўлены ўсіх гэтых вот такіх нейкіх знешніх эфектаў. І сціпласць, гэта можа быць, напэўна, адна з такіх ягоных была рысаў, якая зноў жа сама вынікала з ягонага характару, з гэтай унутранай такой засяроджанасці ў сябе. Для яго было важней жыць, напэўна, нейкім унутраным жыццём, думаць пра сваіх герояў, пра свае творы, пра тое, што для яго было актуальным ці ў творчасці, ці ў палітыцы, ну і менш як выплёсківаць гэта вось на шырокую публіку. А гэта з таго, што вы кажаце, чалавек усё ж такі спакою, ці чалавек эмоцыяў, як за ім назіралі, як сутыкаліся, як ён рэагаваў на пэўныя падзеі і здарэнні? Ведаеце, Сергей, вот вы вельмі трапна вызначылі чалавек спакою. Гэта не азначае, што ён вельмі так все меланхалічна ў душы перажываў. Не, канешне, яго шмат што вельмі моцна кранала. Гэта так. І калі, вось, скажем, вы былі да яго блізкім, і ён перад вамі адкрываўся, то ён мог выказацца даволі так рэзка. Ну, я ніколі не чуў ад яго нейкай лаянкі, там, нецэнзурных слоў, але нейкія такія вельмі рэзкія ацэнкі ён... А наконт чаго мог выказацца рэзка? Што найбольш ён не мог талераваць? Калі гаварыць пра такія міжасабовыя адносіны, то я думаю, што гэта мелася на ўвазе найперш, гэта было нейкае такое вот, ну, чалавечае глупства. Чалавечае глупства, подласць, нейкая здрада такая, непрыстойнасць, падман. Вось такія вось рэчы. Вось гэта ў яго, конечно, выклікала адчуванне. Ён гэта проста не прымаў і мог, конечно, даць нейкія, так сказать, ацэнкі. Я вот нават памятаю, калісьці, ну, я не буду говорить, якая сітуацыя, там было звязана з адной публікацыяй, даволі такой вялікай у адной газеце, між іншым, незалежнай газеце. Ну, ладно, звязанай, скажем так, вот з нашай спазніком эміграцыі. Я тады напісаў, ці я меў намер напісаць у адказ. І мы з ім гаварылі, ён сказаў, што я вам раю вось, не адказваць. Ведаеце, не адказвайце. Вось колькі разоў я не вступаў в нейкія спрэчкі, дэбаты, спрабаваў абараняцца па нейкіх сваіх справах. Это Быкаў казаў. Я заўсёды потым шкадаваў. Лепш не рэагаваць. Гэта мяне тады крыху нават так здзівіла, але вот уже прайшло чвэрцьстагоддзя амаль што. І я скажу, што вось гэта была добрая парада. Колькі я потым яе не парушаў,
так сказаць, але потым я ўвесь час шкадаваў. Вось зноў жа, я думаю, што гэта шло з таго, што ён не хацеў удзельнічаць у такіх нейкіх калектыўных сварках, у нейкіх такіх шумных высвятленнях, нейкіх такіх акалічнасцяў. Вось гэта зноў жа ішло, можа быць, з ягонай сціпласці. Але калі вось яшчэ вярнуцца да гэтага вашага пытання, што яго выклікала абурэнне, то, канешне, ну, у такім глобальным сэнсе гэта ён вельмі цяжка перажываў тое, што адбывалася з Беларусю, тое, што пачало адбывацца пасля 94-го года. Хоць ён і прадбачыў вось гэты адкат, вот гэты рэванш, імперскі рэванш, прарасійскі, пракамуністычны рэванш, але ўсё ж такі ён гэта вельмі і вельмі цяжка перажываў. Ну, насіў гэта ў сабе, час ад часу выплёскваючы ў нейкіх інтэрв'ю, нейкіх гутарках, але вось такіх нейкіх на публіку там эмацыйных эскапад, такога, каб нейкай такой мітынгоўшчыны, такога яго не было. Спадару Сергей, ці ўсе гэтыя рэчы, ці частка з іх знойдуцца ў новай кнізе, якая да стагоддзя з'явілася ў вас? Ну так, мы зараз у Празе выдалі вось гэтую кніжку Васіля Быкова. Яна складаецца умоўна з двух частак. Першая гэта 100 выбраных цытатаў ягоных і успаміны і даследаванні пра яго. Дык вось, канешне, 100 гэтых цытатаў, гэта такая канцэнтрацыя, канцэнтрацыя ягонай думкі, канцэнтрацыя ягоных адносінаў шмат да чаго, і да літаратуры, і да палітыкі, і да рэлігіі, і да чалавека, і да будучыні, і да нейкіх асобаў. Даволі цікава пачытаць. І, канешне, вот тут ягоная асоба у гэтых ягоных выказваннях раскрываецца напоўніцу. Так што раім чытаць і набываць гэтую кнігу. Дзякуй вялікі. Вам, Сергей, дзякуй. Дзякуй. Усяго добрага. Всего добрага. Дзякуй за сёння. Для вас працаваў Сергей Пацасонны і зычу добрага вечара. Да сустрэчы ў эфіры.